Такое добро, сябры. Прывітанне. Овай-сой. Горатаве. Так пачынаецца сённяшняя наша добрая навіна. І трохі прыкра, што такія словы чуюць горад, дзе Езус доўгі час жыў, гэта Кафарнаум. Горад, з якога паходзіць 5 з яго апосталаў, гэта Бетсайда. Мы прызвычаіліся, што чуем нейкую нагану, чуем нейкі плач над сабой за зло, которое зрабілі. Але сёння гэтыя гарады чуюць тое самае за то, што не распазналі добра. Як бы гэты факт, што яны добра не распазналі, большы за тое зло, которое зрабілі іншыя язычніцкія Тыр і Сідон, найбольш язычніцкія гарады ў уяўленні ізраілітаў, ці Садома. Бог кажа, што яны, напэўна, іначай сябе вялі. Чалавек, который грашыць, ён пазнае ласку і разумее, наколькі яна каштоўная. Толькі пасля граху, толькі пасля буры сонца свеціць найбольш ярка. Я думаю, што гэта важная рэч. Не толькі уметь распазнаць зло, которое я раблю, а уметь таксама распазнаць тое добро, которое я магу занядбаць, которое я магу неўласціва ацаніць. Жадаю ўсім вам сёння добрага, благаслаўлёнага дня, поўнага Божых дароў. Убачымся.